Улетку 1865 года удзельнікі навуковай экспедыцыі, настаўнікі Нікадзім Сакалоў і Васіль Гразноў трапілі ў Тураў на Палессі. Іхнім заданнем было знайсці старадаўнія артэфакты, а таксама апісваць гістарычныя будынкі. Сярод іншага даследнікі завіталі ў мясцовую Преабражэнскую царкву, якая стаяла на месцы больш старадаўняй святыні. І там, проста ў скрыні з-пад вугля, яны знайшлі сапраўдны скарб. 10 аркушоў старадаўняй рэлігійнай кнігі. Гэта была неверагодная знаходка ў неверагодным месцы. Бо цяпер гэты рукапіс вядомы пад назваю Тураўскае Евангелие. Артефакт лічыцца адной з самых старажытных рукапісных кніг, што былі створаныя на тэрыторыі Русі і дайшлі да нашага часу. Гэты рукапіс датуецца сярэдзінай 11 стагоддзя. Тураўскае Евангелие напісана чыстай царкоўна-славянскую моваю, што гаворыць пра досыць ранняе паходжанне тэксту. Мяркуецца, што стварылі яго дзесьці да сярэдзіны 11 стагоддзя, бо пазней нават вельмі дасведчаныя манахі-перапісчыкі ўжо дадавалі ў царкоўна-славянскую мову мясцовыя словы. Але ў той жа час у напісанні гэтага тэкста ёсць некаторыя дробныя асаблівасці, якія дазваляюць даследнікам казаць, што твор напісалі менавіта на тэрыторыі старадаўняй Русі. Найбольш верагодна ў Кіеве, дзе Яраслаў Мудры ў 1030-х гадах заснаваў цэнтр для перапісвання кніг. Але магчымым месцам напісання можа быць і Тураў. У той час гэта было не проста паселішча, а сталіца Тураўскага княства, аднаго з найстаражытнейшых усходнеславянскіх дзяржаўных утварэнняў на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Горад займаў стратэгічна важнае становішча на рацэ Прыпяць, што спрыяла развіццю гандля і відавочна-культурных сувязяў з іншымі рэгіёнамі. Археалагічныя раскопкі паказваюць, што Тураў быў добра ўмацаваным і развітым горадам. Менавіта ў Тураве ў канцы 10 стагоддзя заснавалі адну з першых на тэрыторыі Беларусі епархію. Тады ж тут будаваўся вялікі каменны храм, руіны якога дайшлі да нашага часу. А яшчэ ў Тураве жылі і працавалі выдатныя дзеячы культуры і асветы, у тым ліку знакаміты Кірыла Тураўскі, прапаведнік і пісьменнік 12 стагоддзя. Таму імавернасць таго, што ў Тураве маглі перапісваць кнігі ў 11 стагоддзі, досыць высокая, хоць доказу гэтаму, на жаль, няма. Гісторыя Тураўскага Евангелія не абмяжоўваецца 11 стагоддзям. На яго старонках ёсць яшчэ адно важнае сведчанне эпохі. Гэта запісы 16 стагоддзя, зробленыя ўплывовым дзяржаўным дзеячом і мецэнатам Канстанцінам Астроскім. Яны размешчаныя на адным з захаваных аркушоў і змяшчаюць інфармацыю, што Астроскі ахвяравалі зямлю і іншую маёмасць спаскай царкве ў Тураве. На той момант Тураў быў адным з цэнтраў праваслаўных магнатаў ВКЛ Астроскіх, і, відаць, яны клапаціліся пра развіццё праваслаўных асяродкаў на сваіх землях. Гэта звычайная практыка таго часу, калі важныя справы, напрыклад, дарэнне зямлі ад магнатаў, пацвярджалася надпісамі ў каштоўных напрыстольных кнігах, у бібліях. Гэта мела зразумелы сэнс, бо запіс у такой кнізе нават проста на палях асноўнага тэксту ніколі не згубіцца і ніколі нікім не будзе аспрэчаны. Запісы Астроскага пацвярджаюць, што ўжо ў 16 стагоддзі Евангелие было ў Тураве і вельмі шанавалася мясцовымі жыхарамі. А гэта яшчэ адзін аргумент у скарбонку версіі пра тураўскае паходжанне тэксту. Тураўскае Евангелие – гэта не проста адзін са старажытных рукапісаў. Гэта самы ранні помнік славянскага пісьменства на тэрыторыі Беларусі, што робіць яго неацэнным для вывучэння гісторыі беларускай мовы і пісьменства. Кожны захаваны аркуш Евангелия – каштоўная крыніца, інфармацыя пра лінгвістычныя асаблівасці таго часу, развіццё кірылічнага алфавіту і каліграфічнае мастацтва. Сёння Тураўскае Евангелие захоўваецца ў бібліятэцы Акадэміі навук Літвы. Але ў Беларусі ў 2009 годзе стварылі факсімільнае выданне гэтага артэфакту, таму пагартаць яго можа кожны ахвочы.